Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Нехай вось крыху пачынаю сіпець, канешне, але зіма, такі сезон, але не зважаючы ні на што. Пятница, дзень, а значыць, Александр Кнырович, блогер і палітык у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаны гледачы. У адрозненне ад Павла, я не ведаю, дзе ён знайшоў зіму. Мне падаецца, што і ў Мінску, і в календары, Александр. У календары. Так не трэба заглядаць календар. Дзень добры, паважаны гледачы. І што нязменна, незважаючы ні на якія сезоны, ні на якія прастуды, зробім усё магчымае, каб гэты эфір правесці цікава, распавесці вам пра галоўныя эканамічныя і палітычныя навіны тыдня. Так што, калі ласка, уключайцеся, уключайце гук, падпісвайцеся на YouTube-канал Еўрарадыё, стаўце лайкі, дызлайкі гэтаму відэа, нават дызлайкі стаўце, калі вам нешта не падабаецца. І натуральна, гэта жывы эфір, у нас ёсць чат, у чаце можна пісаць, ну, самае актуальнае тое, што да месца, безумоўна, будзем агучваць. Нагадаю вам канцэпцыю нашага эфіра. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца «Кнырович». Кожны чацвер там выходзіць відэа, такое сціслае, ёмістае, прыгожае, змантаванае, у якім ужо ўсё падабрана, як мае быць. Ну, а тут вось у пятніцу мы сустракаемся ўжо ў жывым эфіры, каб адказаць на вашыя пытанні, каб пагутарыць пра гэтую тэму больш разгорнута і каб закрануць больш шырокі кантэкст. Александр, пра што выйшла відэа у вас? Ну, адразу хацеў бы зрабіць, як заўжды, такі невялікі анонсік. Мы напрыканцы праграмы, я маю жаданне такое, ўсё ж такі ёсць некаторыя звесткі з Координацыйнай рады, з офіса. Мяне вельмі зацікавіла адно пытанне. Яно ў мяне будзе да вас, паважаныя гледачы, але мы, як заўжды, зробім гэта на самом канцы. У нас Координацыйная рада, гэта дзесьці такі фінал. Ведаеце, як у тэлевізійных новостях, такая кода, не, прагноз навін, ведаеце, памятаеце? Прагноз надвор'я. Да, надвор'я, конечно, так. Вось, але калі мы кажам пра тое відэо, якое выйшло на канале, ведаеце, я гэтое відэо, якое зрабіў для себя. Вот мне давно было жаданне так паразмаўляць і паразважаць аб тым, як па-рознаму выглядае памяць о другой сусветнай вайне в Польше і у Беларусі. І, канешне, такой нагодай, прычынай гэта было нейкія наступныя такія, ведаеце, артыкулы ў беларускай і ў расійскай дзяржаўнай прапагандзе аб тым, што у Польшы нехта там знішчае помнікі савецкім воінам, руйнуе магілы савецкіх воінаў і неяк не так ставіцца да воінаў, якія асвабадзілі Польшу. Вось, ну і кожны раз праязджаючы праз Варшаву і бачыш там больш за 20 гектараў зараз, ну, цэмента ж кладбіще па-польскі, да, такі вялікая тэрыторыя, дзе і захараненне больш за 20 тысяч савецкіх воінаў. Калі я бачу, якім яно стане, як за ім, ну, как бы даглядаюць варшаўскія ўлады, я бачу, ну, гэта тое, што павінна быць на помнікі, ну, ведаеце, чырвоныя гэта зоркі, все тое, аб чым кажуць у беларускам дзяржаўным тэлебачанні, чаго як быццам няма. Кожны раз, калі я праязджаю праз гэтую тэрыторыю, мне побач з ёю, у меня было такое жаданне зарабіць гэты выпуск. Вось ён выйшаў. Вось я задаволены гэтай працай. Ну, асноўная думка якая? Польша страна хрысціянская, і, канешне, да магіл усіх і ворагаў, і паплечнікаў, і сваіх жаўнераў таксама стаўленне аднолькавае, як да магілы чалавека. Таму немагчыма себе ўявіць, каб палякі там руйнавалі нейкія магілы. А больш за тое, калі знаходзяцца нейкія новыя, а раз-пораз знаходзяцца нейкія новыя магілы савецкіх воінаў, то, ну, адбываецца эксгумацыя, прыглашаюцца прадстаўнікі Расійскай Федэрацыі, і яны з гонарам, ну, захаронваюцца. То бок усё ў парадку, як мае быць. Так, усё як мае быць. Больш за тое, ведаеце, калі я быў, ну, колькі ўжо прайшло, амаль 3 гады, напэўна, больш за 3 гады быў на поўначы, на захад поўнач Варшавы, і быў там у касцёле. Я назіраў, як у касцёле вісіць такая, ведаеце, ганаровая дошка тым немцам, а гэта была нямецкая тэрыторыя, якія загінулі у Першай сусветнай вайне, но выхадцы з гэтага мястэчка. І таксама ніхто не руйнуе гэтую дашку і магілы яшчэ нямецкіх воінаў, якія былі ворагамі для Польшы. Таму немагчыма себе ўявіць, каб Польша нехта руйнаваў менавіта магілы.
Іншая справа ў тым, што Савецкі Саюз, прышэйшы на тэрыторыю Польшы, паўтыкаў у шмат якіх месцах у цэнтры горада помнікі з савецкай сімволікай. І гэта не магілы, а гэта сімвалы таталітарызма, сімвалы ўлады Крэмля, і, канешне, з імі зараз змагаюцца, іх было там некалькі сот, і яны паступова убіраюцца з вуліц польскіх гарадоў. Но якія цікавыя рэчы адбываюцца? Ведаеце, вось ёсць, напрыклад, там у малым горадзе помнік, дзе было напісана, там здесь лежаць магіла, там 264, ну, звычайна бывае, што гэта невядомы салдат, а ў гэтым выпадку вядомы. І спіс з фамілію. І у гэта месца прыязджалі, ну, зразумела, прыязджалі блізкія, кожны раз, калі мелі такую магчымасць. І вось гэты помнік прыйшоў у стан, калі яго трэба знасіць. І вось запрашаецца эксгумацыйная камісія, атрымліваецца дазвол ад Расійскай Федэрацыі. І вось яны зносяць гэты, убіраюць гэты помнік, капаюць, а там нікога няма. То бок 80 гадоў таму, калі гэта усталёўвалі нейкія людзі, ну, Чырвоная армія, камуністы, ведалі, што яны робяць муляж. І гэта зрабілі. І гэта не адзін выпадак. То бок у меня відос аб тым, як па-рознаму ставіцца, што адбываецца ў гэтых сапраўды. І, канешне, погляд з Польшы на другую сусветную вайну зусім іншы. Галоўная падзея Варшавы — гэта, конечно, варшаўскае паўстанне. І мы з вами, ездзячы па вуліцах Варшавы, ну, у кожным раёне ты пабачыш помнік, некую там дошку таму, што адбывалася. Таму памяць жыве, але, канешне, гэта зусім іншая памяць, чым тое, што адбываецца там. Ну, да, і тут я нагадаю вам, што ў Беларусі рэальна разбураюцца могілкі польскіх салдат часоў, што, праўда, першай сусветнай вайны, але некалькі такіх выпадкаў адбылося. У часы, калі была такая вострая фаза беларуска-польскага канфлікту ў 21 годзе, быццам бы рэжым за нешта помсціў палякам, а вот мы так можем, да, вот. А па-другое, вось цікавы вырач пра гэтыя помнікі вайсковыя сказалі. Я згадаў, што у гітлераўскага архітэктара, у Шпеера, быў такі праект, ну, вось калі гэтую тэрыторыю Савецкага Саюза заваююць, пройдуць там, недзе трэба спыніцца, вот куда этих варваров, ну, то бок нас отогнать, і ось там трэба паставіць такія манументальныя выявы, вот, скульптуры гэтых арыйскіх людзей, іх дасягненняў, каб дзікія культуры, якія там недзе будуць існаваць, да, яны глядзелі на гэта і не савались просто нават, да, што вот там далей вот такие вот, да, і туды хадзіць не трэба. І мне здаецца, што тут ёсць, ну, нейкі рэальны сімвалізм, нейкія паралелі, да, давайте параставім паўсюль. Так. Вось гэтых салдат чырвоных, каб вы памяталі, што там вось гэтыя все яны салдаты засталіся, і каб вы не расслабляліся, не думалі, што тут вам все можна. Ведаеце, на вось гэтым мемарыяле в Варшаве змянілі вось гэтую табліцу, шыльдачку з надпісью. Да? До 2015 года была одна надпись, а зараз гэта надпись в память там воинам, погибшим за освобождение там Варшавы и Польши, с благодарностью им. Так? А до 15 года яна звучала зусім по-іншаму. У гонар непобедимой Чырвонай армии. То бок пропаганда и памяць — гэта ўсё ж таки вельмі розныя рэчы. Таму вось так мне самому было вельмі цікава рабіць гэты відос, і вось калі у вас есть зацікаўленасць, ён, ну, значна больше, чым тое, што мы меркавалі, перайдзіце на канал і паглядзіце. Ну, норм, сапраўды раю, калі не хапіла гэтага сціслага пераказу, перайсці на канал Александра Кныровича. Дарэчы, вось не бачу я
няма ў наших гледачоў пытанняў вось по гэтай частцы, мне здаецца, што все давайте одну лічбу эканамічную з гэтай нагоды. 1 мільён долараў выдаткоўваюць польскі бюджэт на захаванне ў нармальным стане менавіта помнікаў і цэментажай пахаванняў савецкіх воінаў з польскага бюджэта за кошт польскіх падаткаплатнікаў. З беларускага бюджэта таксама выдаткоўваюцца грошы, і тут я згадаў калісьці сваю смешную працу, такую і смешную, і не смешную, ведаеце, крыху трагічную, пра тэндары на газ для вечных агней в Беларусі. То бок вечны агонь гарыць, да? І гэта быў той момант, калі я высветліў сам для сябе, што вечны агонь, оказывается, не вечны. У якім-небудзь маладзечне в парку ёсць класны вялікі помнік, там есть вечный огонь, и он не горит весь час. И для меня это, вот в Минску, в Минску на площади Перамоги, и он горит весь час, да, потому что это Минская площадь Перамоги, да. А вот у Молодечня, коли треба, запаливают, вось, а коли, не треба, там, что ему в парке весь час гореть, там никто не ходит. Вось, і вот так, прикручваюць, і все, і не гарыць. Вось, але на ўсе гэтыя помнікі, каб іх абслугоўваць, тэндары, значит, газ там, і вось гэта ўсё. Карцей, такая бюракратыя, там, дзе, здаецца, было месца толькі, подзвігу. Да, вось, там, дзе на першы погляд ты бачыш толькі подзвіг. Вось, але гэта было даўно, хаця, думаю, што нічога не змянілася. З таго часу тэндеры там, дзе былі, там, дзе яны і засталіся. Нешта мне, ведаеце, успомнился фільм, той самы Мюнхгаузен, дзе герой Квашы, там был мэр, чыноўнік, казаў, кожны дзень хадзіць на працу. Гэта, конечно, не подзвіг, но нешта гераічнае ў гэтым все ж такі ёсць. Ведаеце што, Александр, я вам скажу, што гэта так вот жыццёва гучыць, да, і ў святле таго, як мы падсумоўвалі вынікі года, як ты чытаў у стужцы сваёй, галоўны вынік выжыў. Ведаеце, да? Хадзіць на працу, это яшчэ, і я вам скажу, ўжо ўзровень нейкі, да, а вот выжыў, это вот, значит, вынік такі. Мне учора папаўся на вочы апытанка, дзяржаўная апытанка гэтай самай акадэміі навук, і яны дапытваліся ў беларусаў, ці задаволены яны сваім годам. Так, увагуле, ці задаволены яны тым, што адбывалася? Як прайшоў год, так? Без дакладных пытанняў, але было такое. І што мяне здзівіла, што задаволенымі было, як вы лічыце, колькі? Па дзяржаўнаму опросу у Беларусі ў мінулым годзе, так, да? 24 годзе. Пастаўлена менш за 50%. Не, 64. 64. А ў 23 годзе было 74. Ага. Кудысьці там амаль тэндэнцыя негатыўная. 900 тысяч, нешта з імі здарылася, нешта яны не задаволены. Мне цікава, як гэтыя лічбы будуць канфліктаваць, напэўна, з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў праз 2 тыдні. Мне падаецца, там лічба будзе іншая, не 63%. У нас будзе частка людзей, якія не задаволены тым, як адбылося, што ў іх у жыцці, але чамусьці яны галасуюць за падоўжванне гэтай тэндэнцыі. Вельмі цікава будзе паназіраць. І, дарэчы, мы з вами минулым разам казалі аб тым, што надо паглядзець Пазняка зварот навагодні. Я паглядзеў. Паглядзелі, так. Якія ўражанні? Все добра, Пазняк як Пазняк, ведаеце, як Макдональдс, заўсёды ты ведаеш, што там атрымаеш, калі ўключаеш Пазняка, нічога новага, але што было цікава... Але стабільнасць... Канешне, якасці, гэта брэнд, канешне, так. Але ён заявіў, што вось ён патрабаваў, каб Лукашенко асвабадзіў палітвязняў, і Лукашенко асвабадзіў палітвязняў. І ў гэтым годзе ён патрабуе, каб Лукашенко спыніў рэпрэсіі. Вось што было цікава у Пазняка, мне здаецца, каментаваць гэта няма сэнсу. Але ён кіруе. Хоць бы все патрабаванні Зенона Станіславовича збывались своечасова, і так ужо шкада, што ён не патрабаваў, каб Лукашенко спыніў рэпрэсіі 2 гады таму. Магчыма, не час быў. Ужо б спыніў, да, вось, але ладно. Так. Вельмі класная вось думка гэта пра тое, што выдаецца за нейкі подзвіг і гераізм нешта абсалютна звычайнае. І вось тут мы, конечно, выходзім на тэму вады.
вот вода, что может быть больш звычайнага, чым вода. Да, ну вот вы заходите паветра. Ну да, вот дыхаць гэта яшчэ не выдавалі за нейкае дасягненне ўладаў, што беларусам ёсць чым дыхаць, да? А вось тое, што беларусам ёсць што піць і з чаго гатаваць ежу, ўжо вот пайшоў працэс, таму што сёння 10 студзеня весь Мінск нарэшце падключаны да артызіянскай вады. Як гэта было да таго, не весь, вот траціна жыхароў Мінска, то бок 700 000 чалавек, да? Яны былі без артызіянскай вады, яны не маглі піць ваду з-пад кранаў, яны карысталіся вадой ачышчанай з вілейкі, фактычна, з вілей з вады, з ракі, з вілейскай воднай сістэмы. І ось цяпер сёння нарэшце, да, прыехаў Лукашенко з пафасам правернул гэты венцель. Ніхто, канешне, ўжо не згадвае, што яшчэ ў 2015 годзе абяцалі, што все гэта здарыцца, што пяройдзе Мінск на артызіянскую ваду, то бок 10 гадоў. Лішніх 10 гадоў 700 000 жыхароў Мінска пілі, ну там, так себе. Мылись, а вот так сабе вадзічку. Трэба было там набываць недзе чыстую і так далее. Ну што здарылася далей? Што сказаў Лукашенко, калі ён вось правернул гэты венцель і пайшоў да супрацоўнікаў нейкіх там вадаканалаў? Дзве рэчы. Першае, што беларусы вот бесшабашна ставяцца да рэсурсаў. Беларусы, да. То бок, ну, не цэнят магчымасць піць ваду. Это спрымаюць А вы цэніце? Ну, калі вот так задумацца, да, то пачыналі мы з таго, што это, ну, нешта такое, як дыхаць, да? І ў прынцыпе, ну, у якой краіне гэта не як дыхаць? Ну, мы ж не ў Афрыцы, мы ж там не на экватары, ну, дзе няма вады просто, да, каб яе там супер цэніць неяк, да? Мы ў Беларусі, хорошая страна, умераны клімат, там, і гэтак далей. Куча вады. Азёра, падземныя там крыніцы і так далее. І вот пошла такая размова, што надо больше цэніць. І я тут чую, ведаеце, што я, Лукашенко, вам даў воду, а вы этого не цэніце, не понимаете, што вот заслуга тут ёсць нейкая, да? І другое, гэта, конечно, не даплачвайце вы, беларусы, за ваду. Не даплачвайце. Вот вода каштуе даражэй, чым вы за яе плаціце. Ну, я думаю, это про что? Это, видать, про субсидии. Ну так, конечно, про субсидии, але яшчэ это, конечно, про справядлівыя кошты, якія у нас скоро хутка мы побачым тую самую формулу самага справядлівага ў свеце цэнаўтварэння, якая гэта навіна была на мінулым тыдні у пятніцу, так? Бок гэтая рыторыка працуе ў два разы. Да, у два бакі. З аднаго боку мы вам кошты заморозим. Да. Але калі... вы не доплачиваете. Але вы не доплачиваете, оказывается. Ну, так это что за шизофрения вообще такая отбывается? Слушайте, а калі мы з вами паглядзім з гэтага такого, з хелікоптер-вью, то побачым яшчэ і побач вось гэты выраз, а ты, Володя, разбамбім ПЗ. Гэта дзіўным чынам, але звязана. Видите, як звязана? Лукашенко адчувае, што ўсё ў дзяржаве гэта яго. Усё яго. Ну і вода. І МПЗ яго, і людзі, якія працуюць на МПЗ яго, імі можна там как бы з імі зрабіць ахвяраваць можна. І как бы і вода яго. І калі ён кажа, вы не даплачваеце за воду, ён жа адчувае што? Ён адчувае, што гэта яго вода, гэта яго рэсурс, а вы не даплачваеце. І яшчэ і неудзячны за гэта. Ну, але ж яны самі зрабілі так, каб мы не даплачвалі. Колькі разоў Лукашенку казалі, дайте нам европейский заробок, и не надо нам это ваше субсидование, да? И нормальные 100% тарифы, да. В этом есть нет, ребята, нет. В этом есть одна проблема есть, видите? Ну, по-перше, давайте удакладнім. Беларусы выдаткоўваюць на паслугі ЖКГ, так? А каля 6% свайго доходу, так? І аб гэтым кажуць у беларускам тэлебачанні, што гэта вельмі мала, і што мы павінны быць удзячны. Але чамусьці палякі таксама выдаткоўваюць 6% свайго доходу на тыя самыя услугі ЖКГ.
Тут праблема толькі ў тым, што у палякаў даходу ў 3 разы больш, і таму калі вы чуеце па тэлебачанню беларускам, што там нехта плаціць за камунальныя паслугі Польшы там $200, ну так, ну я плачу трохі меней, але калі вы палічыце гэта на пераліку на заробкі польскія, то вы адчуеце то ж самае, тыя ж самыя 6%, але без патрабавання чамусьці ўдзячнасці за тое, што вы плаціце толькі 6%. Таму што гэта поўны кошт, таму што ніякіх датацыяў, а калі няма ніякіх датацыяў, то гэта азначае, што гэта месца можа быць канкурэнцыя, што вы можете выбіраць, хто вам будзе пастаўляць тыя ільныя паслугі, і гэтыя людзі, якія паслаўляюць вам паслугі, будуць вам удзячны за тое, што вы купілі ў іх воду і заплацілі нармальныя кошты. А вось калі робіць то, што робіць Лукашенко, то гэта справа не ў коштах, справа ў тым, што ён намагаецца, канешне, кантраляваць жыць беларусаў максімальна. І вось гэтыя там славесныя экзерсісы, гэта ўсё пра тое, што я вас кантралюю, я вас тут, нехта без якога не адбываецца не тое, што вада, вот тое самае, дыхаць вы без мяне не зможаце, і таму павінны быць удзячны за ўсё. Ну это ж неправильно, это несправедліва неяк, Александр. Ну, з аднаго боку я вас кантралюю, а з іншага боку я яшчэ вас і абвінавачваю. Слухайте, нормальная садамаза сям'я. Гэта ж нармальна, слухайце. Што за традыцыйныя адносіны такія? Гэта ёсць традыцыйныя адносіны. Праблема ў тым, што ў традыцыйных адносінах, калі-некалі, ўсё ж такі там жена ці муж, разумеюць, што адбываецца, і ідзе, кажа, слухай, ты сам з сабой тут пабейся, сам себе гэта у люстэрка расказвай, а я пайшоў. У меня можа быць зусім іншае жыццё. У меня тут сосед симпатичный, нешта. Я пайшоў, сам с собой. А ты гуляйся ў сваі гэтыя прыдурчныя БДСМ гульні сам, у нармальным сем'і. Але калі беларусы сказалі ему, Саша, сыходзь, все. Ён чамусьці не стаў задаволены, чамусьці ему гэта не падабалася, чамусьці ён пачаў бегаць з аўтаматам без ражка, калі ему людзі на МЗКТ сказалі наўпрост, афіцэр, застраліся, то нешта ён не так адрэагаваў, як мы ўсе спадзяваліся. Таму вось гэтым вось так жывём, гэта, канешне, такі, ведаеце, садыст, такі хатні садыст, і вось гэта наступная праява гэтага хатняга садызму. І падкрэслім, давайте тое, што з'яўляецца проста, граматай, але у дзяржавы няма ніякіх грошай. Сваіх. Не бывае ніякіх сваіх грошай. Тое, што не даплочваюцца насельніцтвам менавіта на ўпрос заводу, то даплочваецца ўскосна праз падаткі. Самым галоўным падаткам Беларусі з'яўляецца тот самы НПВ, налог на дадатковую вартасць, ПДВ, падатак на дадатковую вартасць, які плаціце вы, калі вы прыходзіце да крамы. І таму тое, што ён кажа, што нехта іншы плаціць, не вы, гэта хлусня. Плаціце вы праз ваши падаткі. Кропка. Да, я нават думаю, што так атрымліваецца часам, што мы плацім па 2 разы. То бок тое, што мы плацім за ваду, і яшчэ раз мы плацім за гэтую ж ваду са сваіх падаткаў, і яшчэ вось некая субсідыя, гэта таксама ж з падаткаў. Пераразмеркаванне грошай, якія атрымала дзяржава. В адукацыі так адбываецца. В адукацыі беларусы плацяць 2 разы. Як гэта адбываецца? Адразу беларусы збіраюць свае падаткі, даюць іх бюджэт, з бюджэта аплочваецца праца ВНУ. Гэта першы раз. Артыкул такі ў бюджэце. На ВНУ. Другі раз, калі той самы студэнт, які адучыўся на бюджэце, павінен некаторы час адпрацаваць на том месцы, дзе яму будзе плаціць 3 разы меней, чым ён каштуе сапраўды. Матывуючы гэта тым, што ён атрымаў як бы бескаштоўную адукацыю. І гэта яго, ведаеце, недаатрыманы прыбытак, гэта ёсць другая плата за гэтае самае навучэнне. Таму адукацыя адбываецца менавіта так. Напэўна, у ЖКХ таксама так адбываецца. Яшчэ адна тэма, Александр, эканамічная у нас ёсць. Мы яе з вами не абмяркоўвалі, але я думаю, што тут усё будзе проста, таму што гэта працяг таго, пра што мы казалі, толькі што мы казалі пра бульбу. Оказывается, экспортныя пошліны у нас уведзеныя цяпер яшчэ і на экспорт драўніны. Лес. Вот разумееце, што здарылася ў Беларусі? Мы думалі, што бульба скончылася. Гэта, некі злом тренда, да, все, мы не бульбашы далей, да, таму што бульбы на экспорт няма, прабачце, сабе не хапае, да?
А тут оказывается, что, ну, мы ж з дзяцінства, са школы, што траціна тэрыторыі Беларусі Так, гэта лясы. Мгм. Так што это трэба было зрабіць, каб в Беларусі, ну, скончыўся лес, пачаліся праблемы з лесам, і ўрад забараняў вывозіць лес з Беларусі часова. Ну, слухайте, напэўна, гэта все ж таки, я недакладна, конечно, не ведаю глыбіню тэмы, вы толькі што паведалі мне аб гэтым не дзіўнай для мяне навіне, таму што апошнім поінтам, апошнім нейкім такім прыстанкам для працы спадара Богданова павінна быць, калі ён забароніць вываз усяго з Беларусі. Вось просто один указ, дзе там будзе один радок забараніць вываз усяго з Беларусі. Вось гэта будзе как бы результатам, вынікам працы міністра антыманапольнага рэгулявання і торгоў. Да што ж такое? Прабачце, калі ласка. Міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Вось. Мы это потом, конечно, вырежем. Да, это же вы. Мы вырежем. Ну. Так вось, канешне, напэўна, как бы ўсё ж такі розніца ў коштах, зноў той самае, што з бульбай, зноў з'явілася некая плынь у нейкі бок, які дзяржава лічыць неэфектыўным, і зноў неабходнасць падняцця гэтых самых вывазных экспартных пошлін на той самы звыклы тавар, як драўніна для нас. Ну, не ведаю, мы сёння такія рэчы абмяркоўваем. Вада, драўніна, да. Ну, базовая, бульба. Зусім база, да. Я вам скажу, што прэм'ер-міністр Галоўченко, ён, калі вось пра драўніну, да, ён спрабуе так трымаць галоўку, прям мне вельмі спадабалася. Глядзіць, што ён кажа. Связано это с тем, что цены на внешних рынках на часть белорусской сельхозпродукции, особенно пользующейся спросом, выше, чем в Беларуси. И вот это вот на внешних рынках меня больше за все порадовало. То бок, быццам бы все нормально. Быццам в Беларуси не внешний рынок один, вот там, на ўсходзе, да? А некие внешние рынки, там, и мы туда, и сюда, и так, и этак, да? Ось. Ну, далее все ж таки палится и додает в той же Российской Федерации. То есть вот на внешних рынках в той же Российской Федерации. Все ж таки, ну, вышел на той напрамак, да? Вось. Але ну спроба сказаць, што ну ёсць некія іншыя знешнія рынкі, вот, акрамя расійскага, да. Ну, а справа Александр абсолютно мае рацыю, абсолютно тым же самым, што і з бульбай. Рэгуляванне коштаў, і оно вот так вот працуе, што калі ты стрымліваеш кошты ў сваёй краіне, а мяжы з нейкай іншай краіны у цябе няма, і ў гэтай іншай краіне ніхто нічого не стрымлівае, і драўніна каштуе, ну, я не ведаю ўжо ў колькі разоў даражэй, ну, то с этой іншай краіны прыязджаюць людзі і ўсю твою драўніну скупляюць. І не хапае драўніны, я так думаю ўжо, тут гэта мае здагадкі, тым шыкоўным, з іголачкі мадэрнізаваным дрэваапрацоўчым прадпрыемствам, у якія влітыя там мільярды долараў, так. Якія вот, ну, гордасць мусіла быць на нашай прамысловасці, да, і вот в одном месцы вот паспрабуеш адрэгуляваць, да, а ў іншым месцы вот не хапае. І давай, і пачынай, да, і пошліну тут, і все астатняе. Калі ты спрабуеш такімі дрымучымі метадамі рэгуляваць складаную сістэму, то адбываецца тое, што павінна адбывацца. Но у меня ў гэтым сэнсе две заўвагі. Ну, па-першае, нашы дрэваапрацоўчыя прадпрыемствы былі мадэрнізаваны ўжо 10 гадоў і болей таму. Таму ім патрэбна, як і нашым цэментным заводам, таксама новая мадэрнізацыя. І аб гэтым ужо ёсць у прэсе. То бок яны набралі крэдытаў, гэтыя крэдыты яны не вернулі, за іх вяртала дзяржава, і цяпер вяртае дагэтуль. І как бы і цяпер зноў, то бок, ну, ведаеце, абсталяванне дрэваапрацоўчых камбінатаў, абсталяванне цэментных заводаў, яно таксама, ну, мае срок службы, гэта 10 гадоў. І ўжо зноў трэба выдаткоўваць гэтыя мільярды. Гэта першая завага. Другая завага, канешне, гэтыя меры, ну, гэта ж не жарт, гэта разбурэнне саюзнай дзяржавы. Сэнс саюзнай дзяржавы быў як у еўрапейскім звязе.
такое безвольнае перамяшчэнне тавараў, працоўнай сілы, фінансаў і так далей. У нас дагэтуль не атрымалася гэтае вольнае перамяшчэнне, таму што дагэтуль у Расіі гэты умовы з беларускім бокам гэта знешнегандлёвыя умовы, так? Але было ўсё ж такі вось такое без всялякіх пошлін магчымасць прадаваць нешта ў Расіі. І вось зараз мы видим, як будуецца такая межа на граніцы з Расіі. Калі вы, канешне, за незалежнасць Беларусі, то вы павінны апладаваць спадару Богдану. Я так унутренне такой вельмі радуюся, калі ён нешта такое кажа, нешта такое годзе, таму што мне здаецца, што межа па Смаленску, пакуль там вось такое адбываецца ў Расіі, тое, што адбываецца, яна нам патрэбна. Вось, і гэта крокі ў гэты бок. Але мне здаецца, што Богданов зрабіў гэта ненаўмысна, што гэта не прафесіяналізм, а наадварот, адсутнасць экспертнасці вось такі прыводзіць такому выніку. Будзем далей назіраць Хворава. Александр, час перайсці да палітычных пытанняў, да каардынацыйнай рады, і я тут звярнуся. Я так і не зразумеў, вось у вас ёсць нейкі месседж, я ўжо здагадаўся, але не ведаю яго яшчэ. Але ёсць шмат пытанняў у чаце пра Кабанчука, вось, пра тое, што адбылося. Піша, што сёння ўжо апублікаваная нейкая чарговая порцыя там зліва з тэлеграма Вадзіма Кабанчука. І як вы гэта пракаментуеце, гэтую сітуацыю, як сябра каардынацыйнай рады? Наколькі вы ў курсе, што адбываецца, што там кажуць увогуле? Каардынацыйнай рады гэта не абмяркоўваецца. Я гэта, прабачце, але назіраў толькі так, ведаеце, бокам вока, дзесьці гартаючы навіны і пабачыўшы, што беларускія спецслужбы, якая не менавіта спецслужба, кажа, што гэта зрабіла? Увогуле гэта публікуе Губазік. Губазік, так. Але я бачыў на зеркале такое міні-расследаванне пра тое, што нейкі украінскі хакер апублікаваў гэтыя даныя ўжо, можа быць, месяц таму, і там не толькі Кабанчук, там яшчэ некалькі узламаных тэлеграм-аккаунтаў, якія да Беларусі нейкае дачыненне такое вельмі апасродкаванае маюць, ці ўвогуле не маюць, да? Але вось яго аккаунт адзін з іх. І это месяц лежала, пасля трапіла в рукі Губазіка. Куды трэба? Таму, у прынцыпе, взлом, мяркуючы па ўсім, быў не з боку беларускіх спецслужб, проста яны гэтыя даныя атрымалі, скарысталіся, да, і публікуюць цяпер. І там сэнс у тым, што Кабанчук нешта кажа пра Васіля Верамейчыка, затрыманага у В'етнаме, экстрадыраванага ў Беларусь, да. І вось тут кажа, што нейкая наступная порцыя пра Сахашчыка, але пра Верамейчыка я паслухаў тое, што публікаваў Губазік. Я там не разумею, калі шчыра, што менавіта ставіцца ў віну, закідаецца ў віну Кабанчуку. Да, то Губазік, конечно ж, гучны загаловак, што он там злівал кого-то, да. Ён з некім нешта абмяркоўваў, скажем так. Вось. А пра Сахашчыка ўвогуле вось нешта там сёння не бачу. Вось такі вось типа міні-скандальчык. Слухайте, мой тэлеграм ламаюць раз на тыдзень. Спрабуюць зламаць, спадзяюся, не ламаюць. Так, спрабуюць зламаць. Мне прыходзяць вельмі дзіўныя нейкія паведамленні, прапановы, і як бы ад сервіса тэлеграма. І гэта нармальная гісторыя. І тое, што ўсё ж такі зламалі, гэта пытанне да Вадзіма, як ён там ставіцца да бяспекі, будучы на такой пасадзе. Вадзім кажа, што ніякага злома не было, наколькі я разумею. Хаця гэта як бы, да, на дадзены момант гэта ўжо адмаўляць відавочна. Вось, я, ведаеце, ніяк не магу пракаментаваць такія вось нейкія дакладныя словы, таму што я не бачу у публічнай прасторы нейкіх, вось то, як вы кажаце, нейкіх такіх яго выразаў, якія бы нейкі его
кампраментавалі. Але прабачце, паважаныя гледачы, я не звяртаў такую сур'ёзную увагу на тое, што там дакладна напісана, таму, магчыма, я памыляюся, магчыма, мне трэба паглядзець і неяк потым пракаментаваць. Зараз мне няма інфармацыі. Магу сказаць толькі, што ў Коордынацыйнай радзе гэта не абмяркоўваецца і не, ведаеце, Коордынацыйная рада, як вам уже казаў, знаходіцца ў такім стане, калі яна ператварылася ў сакратарыят пры АПК, пры офісе, адбываюцца там розныя падзеі, ніхто нічога не абмяркоўвае ў Коордынацыйнай радзе, ніхто не прынимае ніякіх зараз рашэнняў, і гэта все вельмі вельмі сумна, але Коордынацыйная рада зараз гэта не той інструмент, як мы планавалі, магчыма, марылі, які можа неяк уплываць на тое, што зараз адбываецца. Таму сумна, але гэта так, таму пытанне гэта ў Коордынацыйнай радзе ніяк не абмяркоўвалася. Вось, можа быць, нам хатняе заданне. Так, як мы Зенона Пазняка і яго навагодні зварот паглядзелі, так? Можа быць, да наступнага. Калі гэта ўсё не супакоіцца, калі яшчэ будзе працягвацца, то можам у наступную пятніцу. Давайте я паабяцаю, што я ў любым выпадку пагляджу, што там адбылося, і наступную пятніцу мы пачнем з таго, што будзе нейкае мае меркаванне, але пакуль не бачу я нічога ў публічнай прасторы, што было б такое выходзіла за рамкі нармальнага абмеркавання. Я так разумею, тое, пра што вы зараз збіраецеся распавесці, таксама пра гэта няма нічога ў публічнай прасторы. Давайте размаўляем, што мяне здзівіла, што мяне вельмі здзівіла. У нас якраз, можа, там хвілін 10, як я абяцаў. Ведаеце, з майго пункту гледжання, вось быў у нас такі публічны скандал, які запусціў Павел Латушка, аб тым, чаму на падтрымку бізнеса выдаткоўваюцца нейкія вялікія грошы. І там вельмі неудала Франак Вечорка распавёў пра тое, што яны выдаткоўваюцца на кансультацыі, там нешта яшчэ на канферэнцыі. І атрымалася, што пайшло гуляць па сеціве 23 мільёна на кансультацыі і нешта яшчэ. І вось гэты скандал неяк прагрымеў і сышоў. Был матэрыял на Белсаце, но чамусьці кажется, што ён не будзе падоўжаны, таму што тыдзень зачынена праграма падсасоннага і кулея, і таму мне здаецца, што гэта ўсё спынілася. Але я назіраю такое, ведаеце, рыхтаванне наступнага скандала, які будзе, магчыма, праз некалькі гадоў, але будзе. Чаму? Таму што я назіраю, як зараз офіс Ціханаўскай Светланы Георгіевны лабіруе стварэнне такого гарантыйнага фонду для беларускага бізнеса. Меня зачапіла, ведаеце, што зачапіла? Спадар Петрухін, вельмі цікавы хлопец, звярнуўся да Латушка публічна ў Коордынацыйнай радзе з прапановай пракаментаваць яго сустрэчу з нейкімі высокімі чынамі польскімі. А вы кажаце, нічога не адбываецца. Вось. Канешне, у Петрухіна свая тэма, ён кажа, давайте Машэнскаму забранім, давайте Машэнскага выганім з тэрыторыі Еўразвяза, але я задаў іншае пытанне. І звярнуў у том ліку і маю увагу, раз ён уже знаходіцца ў Коордынацыйнай радзе, на тую публікацыю, якая была ад офіса Ціханаўскай. І там наўпрост напісана, мы сустракаліся з гэтым высокім чыноўнікам і абмяркоўвалі вось гэтае пытанне. Па іншым пытанням у меня ніякіх заўваг няма. А вось тое, што так вось крок за крокам офіс намагаецца стварыць гарантыйны такі фонд і зноў абмяркоўвае іх з польскімі там міністрамі, мяне зацікавіла вельмі. У Латушка запыталіся у той самы Петрухін, і Латушка выклаў там такое вялікае паведамленне, дзе было 6 поінтаў, і там абмеркаванне праблем беларускага бізнеса ідзе у том, ведаеце, з такого пункту гледжання, які не выклікае маіх ніякіх заўваг. То есть там усё тое, што ён напісаў, гэта тое, што патрабуе беларускі бізнес, там усё нармалёвае, і тот дзіўны выпадак, калі я падзякаваў Павлу Латушка, не гледзячы на нашы з нім супярэчлівасці, не гледзячы на нейкія такія стасункі сённяшнія, але ён рабіў дзіўную працу. Але ў нас атрымліваецца, ведаеце, як адна і та ж сустрэча, на якой прысутнічае Ціханаўская і Латушка, прычым у паведамленні Латушкі няма гэтага фонда гарантыйнага для беларускага бізнеса, а в паведамленні Ціханаўскай ёсць.
Я запытаўся латушкі, кажу, слухайце, а вось вы аб гэтым нічога не кажаце. Ён маўчыць, ну зараз латушка больш не адказвае на мои пытанні, гэта зразумела. У чым праблема? Наколькі я разумею, гэты фонд прапісаны на $30 мільёнаў. То бок гэта вялікі фонд. Гэта вялікія грошы. Адкуль я ўзяў гэтую лічбу? Есть дакумент Needs Assessments на наступныя 3 гады. Там прапісана па 10 мільёнаў на год у гэты гарантыйны фонд. Калі я разумею ўсё правильно. Падкрэслю, што гэты дакумент Needs Assessments ніхто ніколі публічна не абмяркоўваў і не прымаў рашэнне, што патрэбна менавіта гэтай сумы. Яны прапісаны там, яны пашлі ў працу. То бок $30 мільёнаў, якія прапануе офіс Светланы Ціхановскай выдаткоўваць на гэты самы гарантыйны фонд, які потым хто і як будзе размяркоўваць. Ну, у нармальным выглядзе гэта павінна было выглядаць так. Ёсць нейкія польскія банкі, напрыклад, там Сантандер ці ПКО, да якіх звяртаюцца беларускія прадпрымальнікі, і польскія банкі кажуць, слухайце, ну мы вам не можам даць крэдыт, але есть вось гарантыйны фонд, калі яны вам пацвердзяць, што гэта падыходзіць пад умовы, мы вам дадзім крэдыт, но маючы на ўвазе, што яны будуць гарантаваць. Гэта азначае, што кіраваць гэтым фондам должны дасведчаныя людзі, у якіх есть досвед кіравання такого памерамі фондамі. Прабачце, беларускі досвед, у беларусаў досвед кіравання такого памера фондамі ёсць толькі у Олега Хусаінова. То бок, для мяне гэта выглядае сітуацыя як наступны крок, не хочу казаць карупцыйны, бо гэта не карупцыйны, ніхто нікога не злавіў на менавіта карупцыі, а на такім, ведаеце, заробкі на імях беларусаў, да якіх беларусы самі ніякага дачынення не маюць. Мне падаецца, што гэта, ведаеце, такі падмурак наступнага скандала праз некалькі гадоў, а куды ж пашлі гэтыя грошы? Мы зноў будзем абмяркоўваць гэтае самае. Ну, мне здаецца, што ўсё не так трагічна, Александр, таму што вы самі сказалі, што это Needs Assessment. А Needs Assessment – это не дакумент пра вылучэнне грошай. Конечно, але потым будзе бы тое, што беларускі бізнес просіць на падтрымку сябе. Не беларускі бізнес. Ну, нехта ад імя беларускага бізнеса, але гэта прадстаўнікі беларускага бізнеса, пэўным чынам, хто там рыхтаваў гэта Needs Assessment з боку Беларусі пра бізнес, я думаю, што это або хутчэй за ўсё, і або прадстаўляе частку беларускага бізнеса, безумоўна. Вось, і гэта тое, чаго б яны хацелі, значыцца, вось такой дапамогі, і ў тым ліку вот там нейкую суму ў гарантыйны фонд. То бок, пакуль гэтых грошай няма, ці выдзеліць іх увогуле, гэта вялікае пытанне, як бы колькі там 11 дзён да інаўгурацыі Трампа засталося. Все можа змяніцца ўвогуле. То бок Needs Assessment падрыхтаваныя, да, то бок гэта хацелкі. Яны як бы агучаныя, сабраныя ў адну кучу, да. Вось, параўнанні з праблемамі Грэнландіі, как бы, конечно, Needs Assessment выглядае. Ранавата дзеліць гэта 30 мільёнаў на 3 гады. Я бы не стаў дзеліць, но яшчэ павінен падкрэсліць, што я ўвогуле супраць гэтых гарантыйных фондаў, таму што грошай у той самай у еўразвязе не 30 мільёнаў, а 30 мільярдаў, і праблема не ў тым, што у нас няма гарантыйнага фонда, а ў тым, што беларусаў дыскрымінуюць менавіта па пашпарце, так, по паходжанню, і таму нам павінна не гарантыйны фонд рабіць, а рабіць так, каб нас не дыскрымінавалі, каб банк Сантандер даваў крэдыты для беларусаў такім ж самым чынам, як крэдыты для палякаў. Гэта праца не працуе, не каштуе ні 1 мільён, ні 10, ні 30, гэта такая нармальная палітычная праца, якая значна таннейша. Таму мне не падабаецца цалкам гэты фонд, але мне пытанне, ці нармальна, што Ціхановская лабуе менавіта гэта зацікаўленасць адной, як вы сказалі, арганізацыі. І па-другое, чаму пра адну і тую ж сустрэчу Ціхановская і Латушка расказваюць вельмі па-рознаму. І чаму как бы той самы Латушка, які так, ведаеце... Слухайце, чаму яны мусяць расказваць аднолькава? У мяне былі пытанні, калі б яны аднолькава расказвалі. Так это два розных чалавека, два розных палітыка. У кожнага сваё гледзяшча на сітуацыю. Яна з офіса Светланы Ціхановскай, і ён з аб'яднанага пераходнага кабінета і НАУ там. Значит, калі мы запыталіся у Латушкі, а вы як хто быў? Он казаў, як ОПК. І Ціхановская была. Як ОПК. Таму яны ўсё ж такі, ведаеце, калі яны выйшлі з афіцыйнай сустрэчы, яны ж ўсё ж такі, я мяркую, павінны казаць адно і то же.
а не розны. Ну это ўсё роўна, Александр, што сказаць, калі нехта ўдзельнічаў у сустрэчы ад каардынацыйнай рады і нехта іншы таксама ад каардынацыйнай рады. Але это абсалютна розныя людзі з рознымі пазіцыямі, палітычным бэкграундам. Не, я ж не кажу прабачце, Павел, я ж не кажу пра эмоцыі, як вы там паставіліся да гэтага. Но поінты, што абмяркоўвалася, поінт пра гарантыйны фонд у Ціханаўскай ёсць, у Латушкі няма. Латушка маўчыць пра гэта. Я аб гэтым кажу. Ведаеце, чаму я аставіў гэта на канец, магчыма, гэта не ўсім цікава, але калі праз некалькі гадоў у нас зноў будзе наступны скандал, куды падзеліся грошы з гарантыйнага фонда, то падмурак гэтага скандала закладваецца вось такім чынам і зараз. Ну, гэта маё асабістае меркаванне, вы можете з гэтым не пагаджацца. Ну, ці не будзе, але калі будзе, я думаю, Александр, што за некалькі гадоў у нас будзе яшчэ столькі такіх скандалаў, што пра нас з вами праз некалькі гадоў... У вас есть запланаваны спіс? У мяне няма запланаванага спіса, гэта звычайна адбываецца неяк сюрпрызна. Вот так вот хоп, і нейкія дакументы усплываюць. І звычайна, хто стаіць за гэтымі дакументамі, а ў пэўнай колькасці выпадкаў таксама і ёсць ці няма скандала увогуле, ёсць падставы для таго, каб увогуле, ну, раздзімаць, нешта там правяраць, ёсць сумневы. Как вы увогуле меркуеце, чаму такая колькасць гэтых скандалаў? Чаму, ну, так, ведаеце, но ведь яны ж прыводзяць таго, што людзі просто выключаюць з павесткі. То бок, ведаеце, як нехта сказаў, калі ты размаўляеш з дураком, то здаля не відаць, хто з вас дурак. Я думаю, это яшчэ мала скандалаў, Александр. Так? Ось глядзіце, ну, з таго іншага боку, да, з боку беларускага рэжыма. Это ж маналіт ідэалагічны. Там структура падпарадкавання працуе. І то этот Карпенко сёння, старшыня цэнтра выбаркама, з Бондаравай счапіўся за беларускую мову ў бюлетэнях. Кажа, ідзі нафіг, не будзе рускай мовы ў бюлетэнях у нас, Бондарава. А яна не задаволена. Ну, глядзіце, Дзюков, там супраць Дерманта, да, там Марзалюк, яшчэ супраць нейкіх людзей, якія там... Я зразумеў, то бок я не звяртаю просто увагі Кастуся Каліновскага, да? Битву, так? И это вот там, вот в этом вот монолите, да, где шаг влево, шаг вправо, это ты вылетаешь одразу из обоймы, да? Сумневы возникаюць і да пабачэння, як бы, да? А у нас-то дэмакратыя тут. Мы ж усе розныя, ніхто нікому рот не затыкае. Ну, і все могуць казаць все, што заўгодна. І ў тым ліку, улічваючы, што інстытут рэпутацыі не працуе, і в суд яшчэ, як я разумею, ніхто ні на кого за клевету не падавал, да? Вось, можна просто кідацца всякімі рознымі, накідваць на вентылятор. Я шмат такога бачу. Апублікаваны нейкі дакумент, да? С шматзначным відам. Типа, ого, што тут? І ты пытаешься у человека, так а что тут? Он такой, ну вот же документ. Я говорю, так, а что, які, ну, якое злачынство тут, вот, про что вы пишете? Ай, ну ничего, вось, як бы, и все, и як бы быццам бы этого не было, да? Ну, и никто не забараняе так рабіць, потому что, ну, свобода слова, не ведаю, вон там Цукерберг, может быть, нешта забароніць, не забавляе. Ведаеце, я калісьці прачытаў, як Петрухін апублікаваў сябе на старом... Вот все этот Петрухин. Не, я просто распавяду про інстытут рэпутацыі, просто, ну, для меня гэта галоўны прыклад. У яго до сих пор вісіць, што я, знаходзячыся ў калоніі, пісаў даносы на палітвязняў, і іх потым сажалі ў ШЗА і так далей. І я пайшоў з гэтым да адваката. Вось вы прапануеце, ну, нехта ж павінен дайсці да суда і атрымаць как бы вынік. Ну, зразумела, што гэта гусня, так, што так не можа быць. Я размаўляў з польскім адвакатам. Ну, как бы як мінімум $2000. І вынік, праз некалькі гадоў, і такі зусім не такі вынік, які, ну, не той, што ён будзе, как бы, не можа быць, прысуд-то будзе ў мой бок, канешне, але з яго нічога потым ты не зробіш.
з гэтага прысуду. То бок няма ніякага механізма абараніць сваю рэпутацыю, тым ліку і вось і ў Польшы, таму што няма такіх спраў. Гэта, магчыма, працуе дзесьці там у ЗША, калі можна было там за такую хлусню. Это толькі прыклад, я не збіраюся абмяркоўваць Петрухіна. Вось. Там некалькі мільёнаў. Так? У Польшы таксама гэта не працуе, таму можна кідацца гэтаму гуана адзін у аднаго, столькі, сколькі. І гэта вельмі сумна. Але ж, расцем, пакрысе расцем. І гэта таксама тлумачыць колькасць скандалаў, Александр. Так што, думаю, на ваше пытанне я так крыху адказаў. Конечно. Што, безумоўна, не адмяняе таго, што ёсць скандалы, за якімі ёсць рэальныя падставы, у якіх трэба рэальна разбірацца. Александр, 5 хвілін у нас, не ў нас ужо, засталося у нашага гукарэжысёра, у рэжысёра гэтай трансляцыі, каб крыху хаця б адпачыць перад наступным стрымам, які будзе праводзіць Зміцер Лукашук у гэтай студыі. Таму, сябры, Александр Кнырович, прадпрымальнік, блогер, палітык, быў у нашай студыі сёння, як звычайна, кожную пятніцу. Дзякуй вам вялікі, Александр. Дзякуй вялікі, Павел. Як я паабяцаў, наступную пятніцу мы пачнем з размовы пра кейс са злівам. Да, спадзяюся, што з голасам все будзе добра. Спадзяюся, што вы не дужа пакуталі, калі слухалі мяне сёння. Спадзяюся, што сэнсы гэтай размовы яны больш важныя за форму. Да пабачэння, шановныя слухачы і гледачы.